Дзяўчаткі, памятайце, перш за ўсё самакантроль. Так! Папялушка, не перашкаджай. З палаца? Дай мне. Я зачытаю. Што ж, будзе баль. У гонар яго высокасці прынца. І па каралеўскім загадзе там будзе кожная правамоцная дзяўчына. Гэта ж мы! Я такая правамоцная. Гэта значыць, я таксама магу пайсці? Яна будзе танчыць з прынцам. Прыму за гонар, ваша высокасць. Вы не проці патрымаць маю мятлу? Урэшце рэшт, я частка сям'і. А па каралеўскім загадзе сказана, на бале будзе кожная правамоцная дзяўчына. Дапраўды так. Вядома, ты можаш пайсці, калі зробіш усю хатнюю працу. Зраблю, абяцаю. І калі зможаш знайсці прыдатны строй. Упэўнена змагу. Дзякуй, спадыня. Ты зразумела, што толькі што сказала? Вядома. Я сказала, калі. А, калі?